Мама, а хто такі пігласи? Не ведаю, дачушка. Цікаво, де ми можемо про них довідатися? А давай сходим с тобой у библиотеку. Давай. Кніга, якую Ганна трымае ў руках, незвычайная. Яе напісала мастак і журналіст Надзя Бука. Гэта кніга для яе дэбютная. Хто такі піглас? Аматары творчасці Надзі ведаюць даўно. Незвычайная птушка, якая есць драўляныя прышчэпкі і размаўляе бурбалкамі. З'яўлялася на шматлікіх карцінах мастачкі. Асабліва піглас падабаўся дзецям. Аднойчы Надзя вырашыла напісаць гісторыю пра яго нараджэнне. Так з'явілася дзяўчынка Бася і яе цікавы, поўны прыгод сусвет. Да кожнага хлопчыкі і дзяўчынкі можа калісьці прыляцець піглас. Для гэтага трэба толькі ў яго паверыць і пакінуць на падаконні некалькі драўляных прышчэпак. Гэта казка пра добрыя ўчынкі і сямейныя каштоўнасці, пра натхненне і бязмежнасць дзіцячай фантазіі. Цуд існуе, і ён побач з намі.